Кніга-малютка і кніга-волат, ілюстрації, намаляваныя золатам, і старажытныя тэксты, напісаныя на невялікіх дошачках. Гэты музей захоўвае кніжныя рарытэты. Да 18-га стагоддзя ў Беларусі была самая велізарная колькасць друкарняў у свеце. Беларусы заўсёды былі нацыяй, якая шмат чытала, таму і першы ў свеце буквар быў надрукаваны ў Беларусі. У некаторых выданнях тэкст на беларускай мове, але друк лацінкай ці арабскімі літрамі. Ёсць і зусім арыгінальныя экспанаты. Ноты называліся не так, як сёння нам прывычна, до, рэ, мі, фа, соль, ля, сі, ці лацінскімі А, Б, Ц, Д і так далей. Называліся вельмі паэтычна, напрыклад, нота магла называцца голуб сізы. У музеі кнігі шэдэўры беларускага і сусветнага кнігадрукавання. Напрыклад, гэтая кніга як цэлы жылы квартал. Вага скарбы 16 кілаграм, кошт 30 мільёнаў даляраў. Вот якраз гэта кніга. «Птушки Америки». Першае выданне выйшла вельмі абмежаваным тыражом, недзе каля 200 экземпляраў, і ўсе яны сёння каштуюць шмат даражэй, чым іх вага на кошт золата. Але ж, вядома, самыя папулярныя кнігі з друкарні Францыска Скарыны. Канешне, гэта наш нацыянальны скарб. Выклікаюць найбольшую цікавасць з боку наведвальнікаў музея кнігі. Музей кнігі знаходзіцца ў нацыянальнай бібліятэцы. І сама зала музея таксама бібліятэка. Гэта значыць, што калі нехта захоча пагартаць біблію, якая надрукавана 500 гадоў таму, яе абавязкова выдадуць гэтаму чытачу ў чытальнай зале.